Добрый день добрым людям. Жыве Белсад. Так, пакуль адны спрачаюцца, мы, то бишь, пакуль адны спрачаюцца, я разом со своими сябрамі, карацей, мы робім вот такія рэчы да стагоддзя БНР на распаўсюд. За свае ўласныя сродкі. За свае ўласныя сродкі мы гэта робім. Такія вот рэчы цікавыя. Кубачки, сцяжкі, пагоні. Вось зараз на ваших вачах народзіцца кубачак з пагоняй. Хопачки. Опа. Ёсць. Нарадзіўся кубачак з пагоняй да 100 год БНР. 100 год БНР. Святкаванне ў Гомелі адбудзецца на Палескай 52. Практычна мусіць усе жадаючы ці кожны другі зможа атрымаць у падарунак такі кубачак. Сабе кошт яго такі 2 рублі где-то 20 копеек. Таму вось пакуль у Менску там спрачаюцца, хто галоўны, так званыя лідары на букву П. Звычайныя актывісты простыя робяць справу, якую павінны рабіць. На сродкі свае, сваіх сяброў. Усіх гамельчукоў запрашаю на Палеску 52 25 сакавіка. Там вы зможете атрымаць магнітик дакладна кожны на аўтамабіль. Вось такі магнітик. Кубачак, думаю, каждый другі. Ну, некаторыя яшчэ сцяжкі атрымаюць. Ну, я сцяжкоў насамрэч мы сцяжкамі рынок насыцілі добра. Дармовымі. У каго ёсць сродкі, таксама можете далучацца, паўдзельнічаць. Па сабе кошту можете замовіць, зраблю для вас. Не шмат, ну, сам буду выбіраць каму. На продаж не раблю. І таксама на продаж нікому не раблю. Бо сумна, калі, напрыклад, 2,20, а бачыш такі кубачак за 10,50. Разумею, ёсць рынок, калі чалавек кажа, што я там папулярызую нацыянальныя сімвалы, то папулярызуй. Хаця б забівай 120%, там, 200, ну не столькі. Але рынок ёсць рынок. Ідзіце пашукайце па рынку, купіце танней. Да? А мы дорым к стагоддзю БНР. Прывітанне, спадар Дмітрий. Вось, там недзе я быў сцягі перадаў у Віцебскую завесці, надо будзе сабрацца з людзьмі. Вось так. Калі можна, рэпосціце гэта відео. Кожны можа чымсьці дадаць там, напоўніць свята, там, зрабіць сцяжкі за свой кошт, кубачкі, магнітики, раздаць суседзям, суседкам. Усім зацікаўленым. Не проста каб раздаць, і ён там выкінуў, а менавіта тым, каго гэта цікавіць. І тады нас будзе стаіцца больш. І яшчэ вот уже на фоне гэтай справы будучых 100годдзя БНР такая ідэя цікавая мяне ёсць. Муж не толькі моя, дажывём да выбараў, не дажывём наступных, але што? Адна прапанова — это бескроўны варыянт. Гэта ўсім людзям прыходзіць на выбарчыя ўчасткі назіральнікам. Напрыклад, 500 назіральнікаў на адном участку. Так па ўсёй Беларусі. Не печыся ў Менск. А прямо кожны на свой участак прыходзіць. І уже выбарчая камісія, куды яна дзенецца, пакажа ўсё, што ёсць. Сцяжкі не пакажу, як робіцца. Гэта робіцца не мною. Мною робяцца толькі кубачкі. Астатняе ўсё замаўляецца па сабе кошце, партія ад 500 штук. Тады танней. Зараз інтэрнэт усё под рукой набралі, аплацілі, яны прыйшлі к вам хутенька, і ўсё добра. Кубачкі вот паказваю. Вот я быў паставіў. Вот скрыня. Тут 36 кубачкаў, каштуе гэта где-то 72 рублі. Можа трошки менш. Рубль 60, рубль 81. 36 штук замаўляецца. Каго цікавіць, напишите мне ў прыват, я вам скину адрес арганізацыі. Вось такія пірагі. Ўсё, дзякую усім, хто быў. Хто ў Гомелі, можете попросіць у мяне магнітикаў. Я вам дам. Ну, по Беларусі, на жаль, не магу дасылаць. Шчыра кажучы, не сильно хочу, бо гэта вельмі цяжкая праца і фінансы патрэбна. Сцяжкі, напишите мне, спадар Дмітрий, на Google, я вам скину. Там сцяжкі где-то 150-500 штук каштуе $150. Калі сабрацца сябрамі, напрыклад, у Віцебску, да, то гэта не будзе і так шмат. Один сябар где-то будзе, один сцяжок будзе каштаваць $150, 500 штук, ну где-то
50 центов, может даже, ой, не 50 центов, а 50 копеек, может даже быть тоней за 50 копеек белорусских, так? А колись у продажи они были по 9 рублей. Але ж мы их посадили ту фирму на одно место, и они вымушены были скинуть кошты, а потом вогуле их прибрать, потому что просто, яны кажуть про Беларусь, популяризацию, а насамрэч яны на гэтым робяць бізнес. Гэта не забаронена законом, ну тады ж не кажыце про популяризацию. Вось, кого цікавіць, скидайце мне ў Facebook свае контакты, я вам подкажу. Вось нарадзіўся яшчэ адзін кубачак. Сёння дзень нараджэння кубачкаў, а 25 сакавіка дзень нараджэння БНР. Все, дзякую всім, да пабачэння.